Што трэба зрабіць? Это выкананне дзеючага заканадаўства, для якога дзве дзяржаўныя мовы маюць роўны статус. І калі будзе забяспечаны гэты роўны статус, калі ты будзеш мець магчымасць выбіраць школу, на якой вучыцца, будзеш выбіраць універсітэт і так далей, якую культуру ты спажываеш, толькі тады, калі ты выраўняеш гэтую мову, можна пачаць пераходзіць да нейкіх іншых размоваў, а давайце мы падумаем штосьці яшчэ. Ці трэба нам нейкі адзіны статус беларускай мовы. Беларусы не ведаюць беларускай мовы. Гэта сам наратыў гэты, ён пабудаваны шмат у чым людзьмі, которые, пэўна, не да канца усведамляюць, наколькі беларусы не ведаюць беларускай мовы. Я, як беларускамоўны чалавек, вам скажу, я калі ў Гродні замаўляю каву, некаторыя людзі мне адказваюць па-польску. Калі замаўляеш гарбату, просто не разумеюць, што... Калі я гэта раблю недзе ў Віцебску, то людзі могуць заподозрыць, што я недзе з Чэхіі прыехаў. Слухай, я вось тут крыху паспрачаюся. Я гэта табе кажу з досведу.